Вітаю вас, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыма. Мы на Еўрарадыё, у студыі працуе Марыся Вайтовіч. А ў мне ў гасцях сёння юрыст НАУ і дэлегат каардынацыйнай рады, спадар Михаил Кирылюк. Вітаю вас. Добрый день. Сёння мы паспрабуем абмеркаваць адразу некалькі важных тэм: выбары ў каардынацыйную раду і дыскусіі вакол іх, юрыдычныя механізмы адказнасці за гвалт супраць беларускіх пратэстоўцаў, расследаванне ў Польшчы і працэс у міжнародным крымінальным судзе, а таксама сітуацыю вакол прызнання еўрапейскага гуманітарнага універсітэта экстрэмісцкай арганізацыі, праблема беларусаў з банкаўскімі рахункамі і легалізацыі за мяжой. Прынамсі, так мы сёння абазначылі тэмы нашага эфіру, але часу засталося няшмат. У Варшаве вельмі вялікія коркі, таму выбачаюся за спазненне, а мы пачынаем. Спадар Михаил, у апытанні Еўрарадыё большасць людзей адказала, што не плануе ўдзельнічаць у выбарах у каардынацыйную раду. Ці гэта ўжо сігнал некага крызісу даверу, ці ўсё ж звычайная, не ведаю, інтэрнэт, нейкая дыскусія, якая не адлюстроўвае рэальнай сітуацыі. Што вы можаце сказаць вось пра выбары ў гэтым годзе і сам выбарчы працэс? Безумоўна, гэта сумна. Безумоўна, гэта пытанне даверу. І да мяне таксама, як да дэлегата каардынацыйнай рады, бо у чым парадокс? У тым, што за ўсю гісторыю існавання прадстаўнічых структур беларускай апазіцыі, можна сказаць, там, з 94-го па 2026, вось за ўвесь гэты доўгі перыяд, каардынацыйная рада дамаглася максімальнага ўзроўня прадстаўніцтва на сусветным узроўні. А калі ўзяць яшчэ больш вялікі гістарычная адлегласць, напрыклад, там ад стварэння БНР, рада БНР дагэтуль існуе, там ёсць прэмственнасць, там ёсць свая роля, свае міжнародныя сустрэчы, але калі крытыкуюць каардынацыйную раду, кажуць, што вы зараз апусціцесь да ўзроўня рады БНР у выгнанні. Але узровень рады БНР у выгнанні дзяржавы урада ў выгнанні гэта вельмі высокі ўзровень. І калі туды апусціцца, гэта значыць, што і зараз безумоўна няма наўпростай улады, безумоўна няма магчымасці збіраць падаткі, безумоўна няма магчымасці наняць 1000 чалавек на фултайм працу, каб гэта была арганізаваная праца сур'ёзных структур, і якой супрацьстаіць дзесяткі тысяч чалавек на фултайме у рэжымах Пуціна і Лукашэнкі, а з боку беларускіх дэмакратычных сілаў гэта праца ў асноўным энтузіастаў, у асноўным, як у мяне, я падазряваю, у большасці ёсць звычайная праца, і вось актыўнасцю грамадзянскай ты займаешься, калі ў цябе ёсць час і магчымасць. І вось з усімі гэтымі абмежаваннямі і з тым, што ёсць крымінальны пераслед, з тым, што ёсць пагрозы на Беларусі, за мяжой, у беларускіх дэмакратычных сілаў застаецца магчымасць прадстаўляць інтарэсы у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, нават на мікраўзроўні в управленні па справах іншаземцаў у Польшчы, у камісіі па фінансаваму надзору ў Польшчы, у міністэрстве іншаземных спраў Польшчы, у міністэрстве ўнутраных спраў Польшчы, шмат якіх іншых урадавых і пазаўрадавых інстытуцыях у краінах, дзе беларуская дыаспара вялізная, і гэта, дарэчы, каласальная магчымасць. І каардынацыйная рада тут класны інструмент, таму што ў яе ёсць нейкі ўзровень легітымнасці, які чарпаецца ў выбарах 2020 года, калі на ўсім міжнародным узроўні ёсць абсалютнае разуменне, што Лукашенко гэтыя выбары прайграў, Святлана Ціханаўская іх выйграла, Святлана Ціханаўская зрабіла інстытут, які дазваляе шырокім колам
беларускага грамадства удзельнічаць у палітычнай жыцці, і еўрапейцы, амерыканцы, яны не будуць успрымаць нічога іншага на такім жа самым узроўні. Калі разваліцца каардынацыйная рада і будуць проста палітыкі паасобку прыходзіць, гэта будзе драматычна больш ніжэйшы ўзровень прыёму на ўсіх узроўнях, як на ўзроўні ўрадаў, так на ўзроўні міністэрстваў, так і на ўзроўні там парламенцкіх асаблей, еўрапарламента, магчымасць давесці нейкія істотныя рэчы пра тое, што там беларусам патрэбны візы, беларусаў не трэба трактаваць як расіян, не трэба абмяжоўваць па прыкмеце грамадзянства, адстойваць правы беларусаў без каардынацыйнай рады будзе значна цяжэй. Я не ведаю, у 3 разы, у 5, у 10, але значна цяжэй, таму што так работае сусветны палітычны істэмблішмент на кантыненце, дзе мы жывем. Да? Людзі, якія працуюць у палітыкі, прывыклі разумець, каго ты прадстаўляеш. І калі ты кажаш, што вось я палітык Іван Петроў і па сацапытанках у мяне там 15% беларусаў на мяне глядзяць добра, гэта адно. А калі ты кажаш, што па ўсіх вядомых у свеце даных выбары выйграла Святлана Ціхановская, у яе была большасць, чым у Лукашенка, гэта прызнаў Еўрапарламент, парламенцкая асамблея Савета Еўропы, усе магчымыя парламенты і кангрэсы. І вось на падставе гэтага у нас створаны орган, і ён ужо каторы раз праходзіць выбары за мяжой, праходзіць праемственнасць і выбіраецца, гэта ўжо значна больш падстаў для таго, каб весці камунікацыю, прыслухоўвацца, вядома, не выконваць паручэнні, а прыслухоўвацца і браць да ўліку тыя рэчы, што кажуць беларусы ад імя гэта органа. Таму давер паніжаны, але у інтарэсаў усіх беларусаў, якія жадаюць сваёй краіне нейкай большай дэмакратыі, нейкай большай эканамічнай незалежнасці, я лічу падтрымліваць гэты інстытут. Атрымліваецца так, што ўсё роўна, нягледзячы на ўсе вашы аргументы, частка беларусаў называюць гэтыя выбары сімулятыўнымі, і такія людзі кажуць, якія крытыкуюць каардынацыйную раду, кажуць і нагадваюць, што беларусы могуць займацца палітыкай толькі ў сваёй краіне. Так, то бок не бывае ўнутранай палітыкі, калі самі палітыкі знаходзяцца за мяжой. Я не веру ў гэты тэзіс, ён для мяне не абгрунтаваны, што значыць беларусы могуць займацца палітыкай толькі ў сваёй краіне. Здаецца, з маёй перспектывы справа ў рэальнасці абстаюць абсалютна процілеглым чынам. Зараз беларускі палітык можа займацца палітыкай толькі ў выгнанні, таму што ў Беларусі беларускі палітык, ён можа толькі далучыцца да штабу Лукашенка і быць там антыбеларускай палітыку праводзіць, ці ён можа сядзець у турме, дзе, як ты ў турме будаш займацца палітыкай, гэта цяжка, гэта, паважная справа, але сімвалічная ахвяра сваім жыццём дзеля Беларусі, гэта ўсё ж такі не тое, што адстайваць інтарэсы беларусаў і палепшаць іх. Глядзіце, вось Украіна ваюе, і вельмі вялікая частка перамогі Украіны залежыць ад таго, як эфектыўна дзейнічае Міністэрства іншаземных спраў Украіны ў атрыманні рэсурсаў, у атрыманні зброі, у прыцягванні саюзнікаў для таго, каб перамагчы. І абсалютна тая самая роля павінна быць у каардынацыйнай рады. І казаць, што гэта не мае сэнсу, мне здаецца, гэта такі больш прапагандысцкі наратыў, ці можа быць гэта нейкае не зусім паўнавартаснае разуменне, што такое палітыка, калі яна ёсць знешняя і ёсць унутраняя. І зараз на вызваленні Беларусі палітыка знешняя
можа аказаць значна большы ўплыў, чым нейкая палітыка унутраная, з маёй перспектывы. Ясна, дзякую, але ёсць яшчэ адзін аргумент і вось такое назіранне, што нізкая яўка зробіць каардынацыйную раду клубам вузкага кола або так званай грантавай тусоўкай. Наколькі легітымнасць каардынацыйнай рады, на ваш позірк, залежыць ад колькасці і ўдзельнікаў у выбарах, і людзей, якія падтрымліваюць раду, і тых, хто проста не ігнаруе як мінімум гэтыя выбары? Безумоўна залежыць максімальная легітымнасць у Ціхановскай, якая можа абгрунтавана матэматычна заявіць, што за яго галасавала некалькі мільёнаў, потым ужо каардынацыйная рада, за якую галасавала мінула скліканню, якую я выходжу там на трохі менш за 7 000 чалавек. Безумоўна, калі зараз прагаласуе менш людзей, то будзе менш падтрымкі, менш легітымнасці, але быццам бы, такая фраза «грантавая тусоўка», яна падказвае, што гранты – гэта нешта бруднае і дрэннае, але тыя ж самыя людзі, якія абвінавачваюць у грантах, потым крытыкуюць за то, што вы не памаглі беларусам, вы не дапамаглі, напрыклад, атрымаць нейкую фінансавую дапамогу. А з якіх крыніц трэба беларусу дапамагчы? Дык для гэтага таксама трэба атрымаць гэты грант, напісаць абгрунтаванне, пайсці к донару, атрымаць гэтыя грошы, паехаць некуды ў той горад, паразмаўляць з тым чалавекам, запрацэсіць іх, распределіць па атрымальніках тое, чым займаюцца дабрачынныя арганізацыі. У Польшчы існуюць тысячы дабрачынных арганізацый, якія дапамагаюць там ад дзяцей, якія хворыя анкалогіі, там раслін, жывёл. Яны існуюць на гранты. Ім што закрыцца? Што ім сказаць: «О, не, гэта на гранты не будзем існаваць, таму што гэта пазорна, гэта ганьба». Чаму, калі адмовіцца ад грантаў, можна існаваць на свае сродкі, можна збіраць грошы па дыяспары, таксама можна. Давайте паглядзім, ці будзе ад гэтага праца эфектыўная. Калі ёсць магчымасць атрымаць нейкія сродкі і патраціць іх на добрую справу, чаму гэтым не займацца? Вараваць, гэта іншая справа, не трэба іх развароўваць, але і таксама у Польшы любую нацыянальную польскую арганізацыю, калі яна возьме на барацьбу з анкалагічнымі дзецьмі і потым патраціць на Мерседес фундатарам, таксама будзе крымінальная справа. І тут ніякай прадстаўнік беларускай дыяспары не будзе ў выключэнні, ён наадварот будзе пад яшчэ больш прыстальным аглядам, таму што ён іншаземец, таму што гэта каляпалітычная арганізацыя. Таму ці стане кола вужэй прадстаўнікоў каардынацыйнай рады, гэта залежыць, па першую чаргу, ад тых, хто галасуе. Калі вам здаецца, што вашых прадстаўнікоў не хапае ў каардынацыйнай радзе, што яны там патрэбны, што яны там могуць нешта зрабіць, вам трэба іх да гэтага давесці і цягнуць іх на выбары. Іншага спосаба у цывілізоўным сусвеце няма. Вы кажаце, што каардынацыйная рада – гэта важная структура для ўсіх беларусаў, і добра патлумачылі нам, чаму, так? Скажыце, вось я не палітык, я недобра разумею, магчыма, выбары ж праходзяць ужо не першы раз. Як галасуюць беларусы з Беларусі? Я ведаю, што галасаваць могуць усе людзі, і, дарэчы, выбары пройдуць у сярэдзіне траўня, і вось звярніце ўвагу на гэту інфармацыю. Як мінімум, хто хоча, прагаласуйце. Як галасавалі раней, і наколькі гэта сапраўды бяспечна для людзей? Глядзіце, па-першае, калі была скрыта база, пра гэта ведалі б усе. Прапаганда бы не замедліла бы выкласці дамб базы. Гэта не цяжка. Взяць і выкласці 7 000 прозвішч у інтэрнэт, арыштаваць гэтых людзей і паказаць: «Всё, ваша база скрадзена». Гэтага не было.
калі б гэта было, ну няма ніводнай прычыны, чаму бы пра гэта не ведалі бы адразу і ўсе, як напрыклад былі арганізацыі, па якіх сапраўды былі дадзеныя скрадзеныя, гэтыя людзі прызналі гэта, і мы бачылі наступствы, што людзей, якія мелі кантакты, іх арыштоўвалі, да. У прыкладзе з каардынацыйнай рады такога не было, нягледзячы на ўсе спробы прапаганды гэта выкарыстаць. Тыя прыкметы, якія былі, гэта end-user problem, а гэта, на жаль, страта канечнага карыстальніка, калі ў чалавека па нейкім прычынам у Беларусі арыштоўваюць, робяць вобшук, і ў яго на тэлефоне ці на камп'ютары бачыць, што ў яго ёсць нейкі камунікацыя з каардынацыйнай радай, і яму гэта даюць як дадатковыя прычыны для пакарання. І гэта, безумоўна, рызыка, і ад гэтага ёсць мільён механізмаў, як гэтага хавацца, выкарыстоўваць VPN, выдаленне дадзеных. Як мы бачым, калі гэта выкарыстоўваць, то гэта сапраўды працуе. Вось, таму тут галасаваць Беларусі магчыма, галасаваць Беларусі патрэбна, трэба дбаць пра бяспеку і адносіцца да гэтага сур'ёзна, і тады тое самае, як да таго, як зараз робяць людзі, якія глядзяць на свае эфіры з Беларусі, яны ж таксама гэта паглядзяць праз VPN, пасля прагляду, выдаляць сляды гэтага прагляду, і ўсё. Тое самае так і адносіцца і да галасавання да каардынацыйнай рады. Мне здаецца, што людзям унутры Беларусі, у прынцыпе, зараз не да каардынацыйнай рады, яны жывуць зусім іншымі праблемамі і наратывамі. Што б вы адказалі такім людзям, якія пішуць такія каментары? Безумоўна, вялікая частка такога ёсць, і гэта праўда, і я магу сказаць, што мы ўсе так жылі большую часть жыцця, можна далей працягваць жыць сённяшнім днём, толькі як па той сумнай прыказкі чарка ды шкварка, да? Але гэта быццам бы тое самае, да чаго заклікае Лукашенка, які завёў краіну ў гэты тупік, да? Не звяртае ўвагу на нейкія духоўныя каштоўнасці, мову, культуру, да? Вось у цябе ёсць расійская нафта і газ, жыві за гэта, не лезь у палітыку, і ўсё ў цябе быццам бы будзе добра. Але мы ўбачылі, што гэта неправда, што гэта не працуе, што на доўгатэрміновую перспектыву краіна скатваецца ў падзенне эканамічнае, краіна ўцягваецца ў вайну, краіна ўцягваецца ў міжнародную ізаляцыю. Калі вы хаціце прыняць свой удзел, каб гэта спыніць, каб нечым дакінуць у тым, каб гэту сітуацыю палепшыць, значыць, іншага выхаду, як удзельнічаць у нечым адваротным, няма. Дзякуй вялікі. Перайдзем да наступнай тэмы. Калі казаць пра практычныя інструменты ўплыву, адна з тэм гэта міжнародныя расследаванні. Польская пракуратура разглядае магчымасць выдачы еўрапейскіх ордэраў на арышт асобаў, якіх падазраюць у катаваннях беларускіх пратэстоўцаў. Што гэта змяняе, ці рэальна такія людзі могуць быць затрыманыя ў Еўрасаюзе, што важна на сёння? Гэта вось гэта навіна разглядае, яна ўжо трохі застарэла, ўжо ж 22-23 годзе, калі мне пазмяняе памяць, ужо было выдана 6 ардэраў на арышт кіраўнікоў беларускіх тюрем і кіраўнікоў атрядаў беларускай міліцыі. Былі таксама выданы ордэры на арышт людзей, адказных за тое, што яны пасадзілі Боінг польскі з польскімі грамадзянамі незаконна у Беларусі, да, як па фальшывых сведках. Зараз таксама гэта справа ідзе, і да яе будуць далучацца іншыя матэрыялы, бо гэта не адзіныя пацярпелыя, і калі польскія ўлады адрэагуюць пазітыўна, як і ў мінулы раз, то тады да гэтых кіраўнікоў турем, якія былі ўжо абвешчаны ў міжнародны вышук і еўразвязе, нагадаю, у іх ліку кіраўнікі Акрэсціна, сумна вядомага, далучацца кіраўнікі іншых беларускіх турем, якія дапускаюць катаванні. І гэта павінен быць сігнал, што калі ты
кіруеш тюрьмой, у якой дапускаецца катаванне, то Лукашенко ў будучым можа замірыцца з Еўропай, Лукашенко ў будучым можа замірыцца з Амерыкай, можа выпусціць палітвязняў, а крымінальная справа канкрэтна на цябе яна спынена не будзе. І вось гэта сігнал, каб людзі не пераходзілі граніцы ў дачыненні да таго, што яны робяць з палітвязнямі Беларусі. І вось гэта адзін з канкрэтных інструментаў уплыву, які зараз ёсць у сённяшняй сітуацыі. А ці ёсць нейкія навіны, як вось ідуць гэтыя справы? Вы кажаце, калі рашэнне польскіх уладаў будзе пазітыўным, тады мы будзем мець такую сітуацыю, што мы ведаем на сёння? Ну, гэтыя дадзеныя яны не раскрываюцца нават па міжнароднаму крымінальнаму суду, які раней агалошваў усе дадзеныя па міжнародных ордерах на арышт. Осенью этого года было прынята рашэнне даваць у паблік дадзеныя па тых, хто знаходзіцца ў міжнародным розшуку, толькі па асобных выпадках. Таму да, новыя людзі дадаюцца. Калі гэта будзе і пракуратура дасць дазвол на тое, каб канкрэтныя імёны былі агалошаны, ну, гэта праз службу польскай пракуратуры ўжо выйдзе ў медыа. Паралельна з тым, можа, часткова абмяркоўвалі гэтую тэму, шмат абмяркоўвалі, насамрэч з рознымі спецыялістамі, вось падымем і сёння. Міжнародны крымінальны суд адкрыў расследаванне па магчымых злачынствах рэжыму Лукашэнкі, так, па злачынствах, у прынцыпе. Як гэтыя працэсы вось суадносяцца, гэта нейкае дубляванне ці ўзаемнае ўзмацненне? Вось калі казаць пра тое, што адбываецца ў Польшчы. Гэта розныя працэсы. Тут можна зрабіць выснову, што рэжым Лукашэнкі сапраўды не такі ўжо і як-то смешны і кукольны, як яго часам прывыклі ўспрымаць, як такі дзед, які нясець нешта нейкую лухту, бо міжнародны крымінальны суд распачае справы, это унікальны юрыдычны кейс на ўзроўні кантыненту, на ўзроўні Еўропы і сусветным узроўні, таму што пад такія рэчы падпадалі людзі, якія устройвалі генацыд ці свайго народа, ці іншага. Як это было у М'янме, як это было у Югославіі, як это было Каддафі. Да? Гэта вельмі вялікі парог злачынстваў трэба пераадолець, каб крымінальны міжнародны суд пачаў справу адносіне да цябе, бо гэта яны вядома у кожнай краіне ёсць злоўжыванні з боку паліцыі, і ў Польшы, і ў Літве, і ў Амерыкі, мы часамі видим эту справу ў медыа, але толькі самымі сур'ёзнымі і масавымі і суровымі злачынствамі занимаецца міжнародны крымінальны суд. Вось, і гэта ўзровень таго, што дзесяткі тысяч людзей просто пакінулі сваю краіну з-за таго, што іх пераследавалі. І гэта паўплывала на міграцыйную палітыку Літвы і Польшчы ў самым прамым сэнсе. І тут Літва, як ужо зацікаўлены бок, смагла прасунуць гэту справу з дапамогай беларускіх праўнікаў, якія над гэтым працавалі над падрыхтоўцай матэрыялаў. Вось, што датычыць універсальнай юрысдыкцыі, гэта тых людзей, якія чынілі катаванне, то гэта ўжо ўзровень ніжэйшы, і гэта таксама паказвае людзям, якія гэтым займаюцца, што адказнасць іх можа чакаць нават не праз некалькі месяцаў, а праз некалькі гадоў, і нават пасля таго, як палітычны рэжым зменіцца і міжнародныя адносіны зменяцца, як гэта было ўжо і не раз і па
по іншым кейсам, там, я калі там, у Германії захоплівалі там кіраўнікоў сірійскіх спецслужб, які ўжо там урады змяніліся, ўжо людзі падарожжалі, а крымінальная справа не спынілася. Вялікі дзякуй. У нас засталося літаральна 4 хвіліны. У мяне апошняя тэма. Еўрапейскі государства Еўрапейскі гуманітарны універсітэт прызналі экстрэмісцкай арганізацыі. Якія прававыя наступствы гэта можа мець для там студэнтаў, для былых студэнтаў, уже выпускнікоў, якія скончылі даўно і жывуць у Беларусі? Тут палітычны пераслед, тут з боку гледжання права это спробы палітычнага пераследу аналізаваць не варта, да, што мы бачым? Мы бачым, што быццам бы частка беларускіх прапагандыстаў дэкларуе, што гэта не павінна каснуцца тых, хто навучаўся ў універсітэце да таго, як прызналі экстрэмісцкімі, але мы павінны судзіць не па словах, а па справах. А па справах мы бачым, што былі такія ўжо выпадкі, калі людзей прыцягвалі да адказнасці, нават за данаты, якія нарабілі ў карысць арганізацый, якія не былі экстрэмісцкімі. І таму канкрэтнаму сілавіку, канкрэтным райаддзеле ці там губазіку ці КДБ можа быць усё роўна, што там прапагандіст сказаў, ён робіць сваю справу і шукае кампрамат, шукае матэрыял, каб паставіць сабе яшчэ адну галку. Таму я бы, ведаеце, так скажем, прыналежнасць да Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта зараз на Беларусі не публічыў бы. Гэта спроба застрашыць, тое, што можна сказаць суцяшальна, я не думаю, што гэта зроблена дзеля таго, каб знайсці ўсіх былых тых, хто навучаўся. Гэта скарэй, хутчэй не спроба, але у гэтым напрамку працаваць. Але калі там чалавека будуць в обшук, знойдуць нешта кампраметуючае, і потым яшчэ знойдуць, што ён навучаўся ў яго, будзе як дадатковае нешта. Ось, а гэта скарэй мэта застрашыць тых выкладчыкаў і тых студэнтаў, хто зараз там навучаецца, і такім чынам збанкрутаваць гэты універсітэт, да, або перакрыць туды поток студэнтаў, зрабіць навучанне ў гэтым універсітэце таксічным. І гэта вельмі сумна, тое, што еўрапейскі універсітэт, які арыентуецца на тое, каб даць еўрапейскую адукацыю беларусам, на тое, што не арыентуецца зараз ні адзін беларускі універсітэт унутры Беларусі, ён пераследуецца палітычна дзейнічаючымі ўладамі Беларусі. Еўрапейскі звяз – это самы вялікі кірмаш, самы багаты кірмаш на нашым кантыненце. Беларусы адукаваныя, это будзе ідэальна для краіны, калі яны будуць канкурэнтнымі на гэтым кірмашы, калі яны будуць спецыялістамі, якія могуць канкураваць разам там з немцамі, з палякамі, з ірландцамі, з французамі. Перакрываць гэта з боку улад Беларусі, гэта сведчыць пра тое, што яны думаюць толькі пра сваю магчымасць утрывання улады, а не пра агульнае блага для беларусаў. Дзякуй вялікі. Пра выбары ў каардынацыйную раду, міжнароднае расследаванне справы ў Польшчы, міжнародны крымінальны суд і праблема беларусаў за мяжой і прызнанне Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта экстрэмісцкім. Мы сёння размаўлялі з юрыстам НАУ і дэлегатам каардынацыйнай рады Міхаілам Кірылюком. Дзякуй вялікі, што прыйшлі да нас, а для вас працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё. Дзякуй.